Як стаць пісьменнікам і што для людзей мастацкая літаратура. Пра гэта мы пагаворым з намеснікам старшыні Саюза пісьменнікаў Аляксеем Чаротам. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Алексей Иванович, ну добрый дзень. Мы сустракаемся праз шмат гадоў. І калі наша сустрэча была першая, а вось якраз Алексей Чарота выступаў у якасці галоўнага рэдактара часопісу «Нёман». А за гэты час Алексей Иванович Чарота, намеснік старшыні Саюза пісьменнікаў, галоўны рэдактар газеты «Літаратура і мастацтва». Вот што змянілася за гэтыя гады? Нагрузка змянілася, стала больше, потому что все-таки праца у часопісе і у газеце гэта вельмі розныя рэчы. І у газеце яна, па ўласным вопыце магу сказаць, што нашмат складанейшая. Зноў жа дадаецца і нагрузка, якая ёсць у Саюзе пісьменнікаў, там таксама ёсць пэўныя абавязкі, якія трэба выконваць, што таксама займае довольно значную частку жыцця. Алексей Иванович, конечно, а вось калі я ўзгадваю, як я ўступаў у Саюз пісьменнікаў, гэта была вельмі важная для мяне падзея. І першы раз мы з Міхасём Барейшам прывезлі дакументы ў Мінск, і мне параілі пачакаць год, таму што у мяне была кніжка, але параілі пачакаць другой кніжкі. Канешне, гэты год я хваляваўся. А потым я ўзгадваю уступленне ў Саюз, я ўзгадваю прэзідыум, я ўзгадваю тае абмеркаванне, і як Ніл Гілевіч чытаў мае вершы, і потым тайнае галасаванне, калі ўсё-такі быў прыняты ў Саюз. Я думаю, што працэдура з ранейшых часоў не вельмі памянялася. Збірае дакументы кандыдат у Саюз пісьменнікаў Беларусі, падае іх на разгляд у прыёмную камісію. Прыёмная камісія спачатку перадае на разгляд секцыі, і калі ўжо маем станоўчае заключэнне секцыі, тады збіраем прыёмную камісію, абмяркоўваем, ці варта прапаноўваць гэтую кандыдатуру для ўступлення ў Саюз пісьменнікаў Беларусі. І апошняе слова, канешне ж, за прэзідыумам Саюза пісьменнікаў. А ёсць моманты, калі кандыдат не праходзіць гэты фільтр? Даволі часта палова кандыдатаў не праходзяць, не ўсіх мы зусім адвяргаем. Часцей за ўсё даём нейкі час, каб падрыхтаваць, выпусціць новую кнігу, напісаць нейкія новыя творы, апублікавацца ў часопісах тых жа. І пасля зноў падаецца ўсё на разгляд, і зноў секцыя, зноў прыёмная камісія, зноў прэзідыум. У мае часы, калі мяне прымалі ў Саюз пісьменнікаў, гэта было абавязковым выданне кнігі. І конечно, перад тым, як выдасі кнігу, публікацыі ў часопісах, публікацыі ў газетах літаратурных і гэтак далей. Цяпер мы на гэты крытэрыі менш звяртаем увагу. Звяртаем, канешне, ёсць у нас умова, што абавязкова павінна быць кніга, але мы дадалі, улічваючы наш час, што цяпер, у прынцыпе, выдаць кнігу можа кожны. Калі ў яго там ёсць некалькі тысяч рублёў, ён напіша любы тэкст, які абсалютна ніхто не будзе рэдагаваць, ніхто не будзе чытаць, калі ён гэтага не захоча. І выдасць кнігу 100-200, наколькі дазволяць грошы, столькі экземпляраў і выдасць. Таму тут цяпер у параўнанні з ранейшымі часамі гэты крытэрый, ён не вельмі такі справядлівы, мне здаецца. І таму мы ўнеслі ва ўмовы уступлення, што замест кніжкі можа быць 3 публікацыі, але ў сур'ёзных літаратурных выданнях дзяржаўных. Гэта часопісы «Нёман», «Полымя», «Маладосць», «Новая неміга» літаратурная.
нават газету літаратуры і мастацтва ў гэты пералік не ўключалі, паколькі ўсё-такі публікацыі не такія вялікія ў газеце. Хацелася б пацікавіцца тым, наколькі часто приходят у Союз молодые письменники, потому что часом бывает, что кажут, что вот у Союз приймають людей уже яким за 60 годов и так далее. Ну, я вам скажу, ось по тих документах, які нам поступають, ну, тяжко визначити навіть середній узрост. Тому що ну, ось на апошнім пасяджэнні прэзідыума прынялі двух зусім маладых людзей, якія ось мають толькі публікацыі ў часопісах, часопісныя публікацыі, але ну, усе палічылі, што з іх могуць вырасці сапраўдныя пісьменнікі, што гэта людзі маладыя, але таленавітыя, са здольнасцямі. Таму палічылі вартым іх уключыць у Саюз пісьменнікаў. Быў такі прэцэдэнт у нас, мы прынялі ў Саюз пісьменнікаў чалавека, якому было 90 з нечым ужо, 97, па-мойму, гадоў. Алексей Иванович, яшчэ, конечно, у абавязкі намесніка старшыні Саюза пісьменнікаў уваходзіць не толькі прыёмная камісія. Што яшчэ, якія пытанні курыруе Алексей Чарота ў Саюзе? Ну, шмат якіх пытанняў. Гэта і сувязь там, з музеямі, бібліятэкамі, гэта і арганізацыя розных мерапрыемстваў. Вось не так даўно праводзілі вечар Махтум Кулі, у якім вы таксама прымалі ўдзел. Шмат іншых нейкіх сустрэч. Это і стасункі з замежнымі пісьменнікамі. Каб у нас так было вельмі строга размеркавана, хто чым займаецца, такога няма, канешне. Усе займаюцца усім патрошкі. Ну, напэўна, чалавеку, які стала і даўно займаецца перакладамі замежных літаратур, напэўна, даводзіцца удзельнічаць у стасунках з замежнымі пісьменнікамі, міжнароднай дзейнасцю Саюза пісьменнікаў. Ну, канешне, прычым у розных фарматах даводзіцца ўзаемадзейнічаць. Гэта і пераклады іх твораў на беларускую мову, гэта і пераклады твораў нашых пісьменнікаў. Ось неаднойчы я рабіў падборкі для нейкіх замежных выданняў, для перакладу на іншыя мовы. Падборкі нашых паэтаў, нашых празаікаў. В Сербію рабілі анталогію беларускай літаратуры, у якую і я таксама рэкамендаваў нейкіх нашых паэтаў, нейкіх нашых празаікаў, творы якіх у выніку былі перакладзены і выйшлі кніжкай. Не магу не закрануць творчую дынастыю Чаротаў-перакладчыкаў, таму што Іван Алексеевич Чарота, Алексей Иванович Чарота и молодший Чарота, уже трое перекладчиков у вас. Ну, на фоне Ивана Алексеевича, конечно, тут мне нават неякі сорамна перакладчыкам называцца, таму што тое, што зрабіў ён для папулярызацыі беларускай літаратуры ў славянскіх краінах, тут мало хто з беларусаў столькі зрабіў. Ну і сын толькі пачынае, не ведаю, ці атрымаецца ў яго, што ці пойдзе ён далей па гэтым шляху. Толькі заканчвае універсітэт. Я думаю, что, конечно, штотыднёвік літаратуры і мастацтва для тых, хто яго чытае, ён вядомы, і тыя матэрыялы, якія там ёсць, скажам, сустракаюцца чытачамі самай рознай ступені, так сказать, прыхільнасці, але ў цэлым, конечно, гэта газета для літаратараў, для творчай інтэлігенцыі. А вось як выпісваюць самі літаратары гэтую газету, як чытаюць яны гэтую газету? Як чытаюць, мне сказаць цяжка. Што тычыцца падпіскі, то не вельмі. Ведаючы гэтыя лічбы, можна сказаць, што нават палова членаў Саюза пісьменнікаў не выпісвае, на жаль, нашу газету, хаця Саюз пісьменнікаў адзін з заснавальнікаў гэтай газеты, і газета ў першую чаргу
знаёміць з літаратурай, з сучасным літаратурным працэсам, піша і пра тых пісьменнікаў, і друкуе нават тых пісьменнікаў, якія не выпісваюць газеты. А як же яны чытаюць? Ходзяць у Ну, бібліятэку? магчыма, ходзяць у бібліятэку. Но тым не менш, якія захады вот зараз вы прымаеце дзеля таго, каб все-таки наклад рос і для таго, каб чытачоў было паболей, таму што ад тыража газеты залежыць таксама і яе дабрабыт. Канешне, у першую чаргу ад тыража залежыць дабрабыт. Стараемся выкарыстоўваць усе магчымыя формы папулярызацыі. Гэта і сустрэчы з бібліятэкарамі, гэта і сустрэчы з чытачамі. І першую чаргу, канешне ж, гэта напаўненне самой газеты. Стараемся рабіць матэрыялы, якія былі б цікавы як мага большаму колу чытачоў, каб прывабіць цікавымі матэрыяламі, цікавай літаратурай, у тым ліку паэзіяй, прозай. І разлічваем не толькі, натуральна, на пісьменнікаў, таму што і назва газеты «Літаратура і мастацтва», канешне, у першую чаргу гэта пісьменнікі, літаратура, але і надаём увагу і іншым відам мастацтва. Это і музыка, і кіно, і тэатр, і выяўленчае мастацтва, скульптура і гэтак далей. Для таго, каб аналізаваць літаратурны працэс, вельмі важнае месца займае публіцыстыка, крытыка прынамсі. Наколькі літаратурная крытыка адпавядае на ваш погляд таму літаратурнаму працэсу, наколькі ярка і цікава яна асвятляецца ў газеце? На жаль, гэта праблема, мне здаецца, не газеты, гэта праблема ўвогуле нашай літаратуры, і не толькі нашай беларускай. Увогуле я ведаю, што гэтыя працэсы і ў іншых краінах, у самых розных краінах свету адбываюцца. Вельмі заўважны спад літаратурна-крытычнай дзейнасці, калі можна так выказацца. Знайсці сёння нейкую сур'ёзную, добрую рэцэнзію вельмі цяжка. І гэта тычыцца ўсіх жанраў, то есть няма рэцэнзій ні на паэзію, ні на паэтычныя кніжкі, ні на празаічныя кніжкі, ні на нейкія публіцыстычныя. Я маю на ўвазе рэцэнзія ў яе класічным разуменні. Апошнім часам у нас рэцэнзіі скаціліся да нейкага агляду, пераказу зместа і гэтак далей. І ў чым тут прычына, вельмі цяжка зразумець, вельмі цяжка адказаць. Працуюць жа і акадэмічныя інстытуты літаратуразнаўства, працуюць жа і кафедры ў розных універсітэтах нашай краіны. Але ці то чытаць перасталі, ці то пісаць не хочуць. Магчыма, тут, калі раней ты напісаў рэцэнзію і атрымаў за гэта нармальны ганарар, тут таксама, можа, і гэта мае нейкую, адыгрывае сваю ролю. Колькі яркіх, цікавых момантаў можа прапанаваць чытачам штотыднёвік літаратуры і мастацтва? Мы стараемся ў кожным нумары прапаноўваць нейкія яркія моманты. Я памятаю, што раней вельмі такі вялікі запас, вялікі рэдакцыйны партфель быў ва ўсіх рэдакцыях. Цяпер, на жаль, гэтага няма. У нас ёсць там проза, паэзія ў гэтым плане выключэнне, канешне, а ўсё астатняе гэта тое, што бывае там часам трэба і заказваць нейкія матэрыялы, самім рупіцца, нашых супрацоўнікаў газеты падштурхоўваць, каб яны нешта зрабілі, нешта напісалі цікавае, там з'ездзілі туды, пачыталі тое, паглядзелі гэта, каб у выніку нешта з'явілася цікавае на старонках газет. Вось наша звычайная пытанка, і, напэўна, ўсё-такі варта звярнуць увагу не толькі на Алексея Чароту як галоўнага рэдактара штотыднёвіка, як намесніка старшыні Саюза пісьменнікаў, а як перакладчыка, як творцу. А колькі моваў ведаеце вы? Размаўляю толькі на рускай і беларускай. Перакладаў. Цяпер апошнім часам зусім не хапае часу на гэта. З сербскай, з польскай, з украінскай мовы. З рускай, натуральна, таксама. Якія творы, на ваш погляд, трэба і важна перакласці на беларускую мову, сусветнай літаратуры? Я лічу, што трэба перакладаць
усе творы, якія прагучалі ў сваёй нацыянальнай літаратуры, іх варта перакладаць усё. Чым больш мы будзем перакладаць, чым больш мы будзем знаёміцца з сусветнай літаратурай, з літаратурай іншых краін, тым багацейшая будзе і наша беларуская літаратура. Таму што пераклад гэта адзін са шляхоў узаемаўзбагачэння. Магчыма, будуць яшчэ сустрэчы, будзе пра што пагаварыць. А на развітанне я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем быў намеснік старшыні Саюза пісьменнікаў Беларусі, галоўны рэдактар штотыднёвіка літаратуры і мастацтва Аляксей Чарота. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.